Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Вы на канале Астралогія, гісторыя, рок-н-рол, а таксама на тиктоку Астрамах. З вами Наталья Сліж. І сённяшняе відэо прысвечана беларускай цікавосткі ў Крымоне партрэту Міхала Казіміра Радзівіла. Гэты партрэт невядомы, і гэты партрэт у гістарыяграфіі ніколі не фігураваў ні ў замежнай, ні ў айчыннай. І не ведаю, чаму так атрымалася. Але сапраўды, калі я стала вывучаць гэты партрэт, гісторыю яго паходжання, яго не атрымалася ніякім чынам ідэнтыфікаваць, знайсці у каталогах, якія былі створаны і ў 18 стагоддзі, у 19 і ў 20 пазней. І належыць гэты партрэт аўтарству дастаткова знанага мастака у канцы 17-го, пачатку 18 стагоддзя, гэта Ян Купецкі. Ян Купецкі паходзіў з Чэхіі, і ён працаваў пры розных дварах і ў тым ліку пры венскім двары. Акрамя гэтага, ён атрымаў адукацыю ў Італіі, ён вельмі моцна захапляўся італьянскай мастацкай спадчынай. І гэта непасрэдным чынам паўплывала на яго творчасць. Ён быў аўтараў партрэтаў розных знакамітых асоб у той час. Ён нават намаляваў партрэт Людвіка Канстанціна Пацея, які адрозніваецца ад таго, аб якім партрэце я зараз буду распавядаць. Якім чынам у мяне атрымалася выявіць гэты партрэт? Проста я вырашыла паехаць у вандроўку у гарады, маленькія гарады недалёка ад Мілана. І Крымона ён сапраўды невялікі, але вельмі цудоўны гарадок, які захаваў цікавыя рэчы. У яго мастацтва ўражвае проста. І я, калі выбірала маршрут, чамусьці вельмі хацелася заехаць у Крымону, хаця не вельмі зручнае там спалучэнне. І, як аказалася, недарэмна. Сама Крымона прываблівала мяне сваім цікавым астралагічным сімвалізмам, які знаходзіцца на кафедральным касцёле. Ну і, як аказалася, і ў мастацкі музей варта зайсці. Мастацкі музей вельмі добрая калекцыя старажытных твораў, якія адносяцца да перыяду рэнесанса, сярэднявечча і перыяды барока. Я вельмі люблю італьянскае мастацтва, але тут аказалася, што калі я хадзіла па музею, маю ўвагу прыцягнуў партрэт такого сармацкага тыпу. І я адразу і не зразумела, як так можа быць, калі я падышла, прачытала надпіс і была вельмі здзіўлена, што належыць ён якраз такі вядомаму мастаку, а на самім партрэце Міхал Радзівіл. Сам Міхал Радзівіл быў вельмі знакамітай асобай, ён удзельнічаў у вайне 17 стагоддзя, таксама быў паслом у Рым, але памёр ён у 1680 годзе. І гэты партрэт, гэта ўжо яго пасмяротны партрэт. І тут была цэлая праблема, якім чынам выявіць паходжанне гэтага партрэту. Ян Купецкі працаваў у пэўны перыяд у Рыме, і гэта быў перыяд пачатку 18 стагоддзя. У той час пражываў у Рыме Александр Сабескі, сын знакамітага караля Сабескага. І нават захаваўся да сённяшняга дня дом, дзе ён пражываў, і выявы гербу. І ён вельмі доўга супрацоўнічаў з гэтым мастаком і замаўляў вельмі шмат яму розных мастацкіх твораў, у тым ліку з'явіўся і яго партрэт. І на маю думку, партрэт Міхала Казіміра Радзівіла быў таксама замоўлены Сабескім. Таму што на гэта яшчэ магло паўплываць то, што яны знаходзіліся у пэўных сваяцкіх адносінах, бо Радзівіл быў жанаты з Кацярынай Сабескай. І Сабескія былі вядомыя тым, што яны калекцыянавалі мастацкія творы. Канешне, і Радзівілы калекцыянавалі мастацкія творы. І сын
Міхала Радзівіла, який быў жывы на той час, таксама быў зацікаўлены ў мастацкіх творах. Таму то, што замова прыйшла менавіта з ініцыятывы Сабецкіх, на маю думку, яна мае права на існаванне. Дадаткова высветліць і даказаць гэта дакументамі даволі складана, таму што не ў поўнай меры захавалася перапіска і іншыя рэчы. Канешне, на гэты конт можна рабіць яшчэ дадатковыя даследаванні. Праўда, гэта не азначае, што будуць выяўленыя гэтыя дадатковыя крыніцы. Яшчэ адзін цікавы момант, а на падставе чаго з'явіўся гэты партрэт? І калі я стала аналізаваць, то мастацкіх твораў, якія былі зробленыя пры жыцці Радзівіла, захавалася даволі шмат. Адзін з партрэтаў раней знаходзіўся ў мастацкім музеі, але ён не захаваўся да сённяшняга дня. Вельмі блізка да гэтага партрэту гэта медаль. І гэты медаль вы таксама можаце пабачыць у відэо. Такім чынам, атрымліваецца, што медаль, які быў зроблены пры жыцці, мог стаць прататыпам для Яна Купецкага, які творча падышоў да гэтай тэмы і зрабіў даволі цікавы партрэт. І, канешне, так як ён быў зроблены ўжо пасля смерці Радзівіла, ён не вельмі можа і быць блізкім да арыгінала. Падрабязней гэту гісторыю вы можаце пачытаць у маім артыкуле. Спасылку на гэты артыкул я змяшчаю ў апісанні да гэтага відэо. Дзякую за ўвагу.